Ой, Тёмочка, не дозволить Полинка нам котяня взять. Я просил, а яна не згаджається. А тоді треба нечто таке придумати, щоб вона відмовити ніяк не могла. Придумать, что придумать? О, у мене ідея. Топа, за мною під стол. Ой. Прывітанне, сябры мае. А што гэта нікога з нашых няма? О, вы чулі? Нехта мяў сказаў. Ці мне падалося? Ой, салют усім. О, привітанне, Полинка. Добрый вечар, Топачка. Мур-мяу. Зноў. А у нас что? Котяня ў калыханцы з'явілася. І ты таксама мяўка не чуў? Так, здаецца, яно з таго боку было. Ці з гэтага? Ну, зараз пагляджу. Ну як жа так? Я ж сказала, што не дазваляю браць кацяня. Ой. Што там такое? Полинка, а у нас отвертка есть? Ёсць. А на што яна табе? Дверцу шафы заклинила. А, ну трымай. Ай, дапамажыце, мур-мяу. Усё ж такі не паслухалі мяне і кацяня прынеслі. Ну, гарэзы. З'явіліся, даражэнькі. А кацяня схавалі. А я, Полинка, яго з шафы вызваліў. І дзе ж яно? Спужалася і збегла? Да не, яно перед тобой асабістай персонай няўкае. Вы жартуеце. Колечки, ну погляди, як хвостом пушистым крутить. Зараз молочком яго почастую. Полинка, а у нас молочко есть? Ну, хопіць жартаваць. Хіба я не бачу, што гэта наш Тёма? Да я спачатку сам так подумал, калі дверцу адчыніў. Кажу: «О, Тёма, ты чаго ў шафе робіш?» А ён? А ён толькі мур-мяу, мур-мяу. Вот. Але ж нехта крычаў «дапамажыце». Я сама гэта чула. Ну так, было такое. І голас той вельмі на Тёмаў бы падобны. Ой! Што такое? А можа, гэта іншапланетяне вопыты над нами праводзяць? Я пра такое чуў. Топа, ты што маеш на ўвазе? Выкралі яны нашага Тёму і маленькае кацяня да сябе на талерачку. А потым Што потым? месцамі іх і памянялі. О, як гэта памянялі? Ну, кацяня зараз у абліччы Тёмы. А наш Тёма тады што? У абліччы кацяня? Менавіта так. Маленьким котяняткам бегае едзе наш Тёмачка. І голодны. Не можа быць. Яшчэ як можа? Полинка, а калі ён да нас у калыханку прыбяжыць, мы ж яго не прагонім? Вядома, не. Ой, бедны Тёма, не ўяўляю, як яму у абліччы кацяняці знаходзіцца. Трэба неадкладна яго знайсці. Я зараз. Ну я ж казала, трымаецца. Застаецца толькі сапраўдная кацянятка ў калыханку прынесці. А ты думаешь, поверить, что яно гэта я? Ды вядома паверыць. Да яна ўжо паверыла. Бачу, як хвалявацца пачала. Бедны Тёма, трэба яго знайсці. А долго мне яшчэ мурмяукаць? Ну пацярпі крэшачку, Тёма. Трэба, каб Полинка да сапраўднага кацяняткі прывыкла. А потым мы скажем, что іншапланетяне назад усё вярнулі, і я зноў стаў выглядаць і размаўляць як Тёма. Менавіта так. А сапраўднае кацяня ў нас застанецца. Ну, вядома, Полинка ж яго полюбіць. А мы у адказе за тых, каго прыручылі. Ой, геніяльны план, Топа. Я б сам до такога не дадумаўся. Што я бачу? Іншапланетяне Тёму назад у сваё аблічча вярнулі. Якое шчасце! Ну так, я зноў стаў самім сабой. Мурмяу. Як я рада, што чую твой голас, Тёма. І я рады. А вы нічога мне сказаць не хочаце? Мы Угу. Давай ва ўсім прызнаемся. прыйдзецца.
Полінка, ми хочемо сказати, Не было ніяких іншопланетян. Мы это що придумали. ну просто ти ніяк не згаджалася, каб у нас маленьке котяня було, а нам так хотілося. Ну, пробач, Поліночка, за наші хитрики, а? Сябры мои, я не супраць кацяняці, а не згаджалася таму, што я не ўпэўнена, ці зможаце вы несці за яго адказнасць. Мы зможем, яшчэ як зможем. Тады дазволю. Ура! Ну а зараз глядзім мультфільм. Глядзім. І пасля Ой, мультфільма не говори, мы сами все скажем. Цацки складаем, лапки мыем, зубки чистим. И в ложечки бяжим. Усім пакуль. Мы станем самыми послухмянымі ў свеце. Ось убачыш. хацелася б у гэта верыць. Добрай ночы, маленькі, і цудоўных усім сноў. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай,